Шлюб має найважнішу роль у житті представників католіцької церкви, бо він уявляє собою заключення союзу перед тваром Бога. Варто йти на такий крок тільки, коли ви впевнені на 100%, що ваш партнер той самий, і ви готові з ним прожити усе життя. Что треба ведать про католицкий шлюб? Сегодня у новом выпуску проекта «Беседа о духовном» вы доведаетесь отказы на некоторые питания. Бог є любов. Ми повинні любити один одного, бо Бог полюбив нас. Алілюя, о, алілюя, алілюя. Чим є сакрамент суженства? До речі, сакрамент суженства – це вельми-вельми широкий темат. І з'являється одним з семи сакраментів, і гэты сакрамент Єзус установив як той, який уже був, тільки Ён його узбагатив. Можна сказати навіть, що сцементував, склеїв, надав таку нову вартість сакраменту суженства. Таким чином Єзус не установив новий сакрамент, так як Євхаристія, бо перед Єзусом Христом не було Євхаристії. Єзус установив цей сакрамент. І є з суженством інша ситуація. Суженство вже існувало, як не сакрамент, але сув'язь двох особов мужчины и женщины. И он уже от старожитности, от прадавних часов існує. И мы кажем, вот, глядячи у Святое Писание, у Старый Заповед еще, то там написано, что створил Бог мужчину и женщину. И вот это, и она уже праз поколений, праз стагодзи, эта сувесть есть. І чим є сакрамент? Сакрамент – це нова якість суженства. Бо Христос, так як зазначив, Він зацементував, можна склеїв, так узмоцнив сув'язь двох особов, мужчини і жінчини, менавіта гэтай сув'язю його присутності у суженстві. Гэта бачны знак небачнай ласкі. І бачны знак гэта ёсць вось дзве асобы, якія стаяць перад алтаром. Гэта ёсць іх словы, якія яны выказваюць падчас сакраменту, удзялення ім сакрамента. Вось гэтае так, якое яны кажуць, што ў шчасці, няшчасці, ў хваробе, ў цярпенні, ў радасці будзем разам. Вось, і гэта ёсць гэты бачны знак сакраменту. Вось дзве асобы, якія становча, якія свядома кажуць: "Так, хачу быць з табой адным, што ўжо не я, а толькі мы". Вось гэта бачны знак, а небачнай ласкі гэта менавіта Єзус, який уваходзіць у гэтую сувязь, які злучае, які калі ідзем і развіваемся ў суженстве, то ён дапамагае, ён узмацняе гэтае суженство. Бо сакрамент сам па сабе не дае табе запэўнення, што ты будзеш найшчаслівшы і што твоё суженство не разарвецца. Гэта не, гэта праца таксама, дзякуючы гэтай працы і суженкаў, яны ідуць вось разом про життё, и так, как казали, у счастье, не счастье, и у радости.
ідуть разом. Брати шлюб у католицькій церкві можна тільки один раз. Хто може брати шлюб у католицькому храмі? Доволі складане питання, розбудоване знову, об ім можна шмат казати. Хто може, той, кому не забороняє гэта право. Право канонічне, право кастёльне, можна так сказати, агульна. І гэта сувязь між двума ахрышчанымі мужчынай і жанчынай, якія у свядомасці прымаюць гэты сакрамент, прымаюць тое, што ён азначае таксама гэты сакрамент, і вось хрысціянскую таксама науку. Можа ўзяць кожны хрысціянін, кожны ахрышчаны, які не існуе актуальна у іншай сувязі такой, з іншай асобай. І, дарэчы, тут вельмі шмат такого, можна сказаць, нават справа кананічнага з таких з уставадаўстваў, бо гэта сапраўды вельмі шырокі тэмат. Ёсць магчымасць злучаных, такіх мішаных, мы яшчэ часамі кажам, сужэнстваў праваслаўнага і каталіка, бо каталіка і праваслаўнага, так, ёсць такая магчымасць, але гэта ўсё таксама працэс падрыхтоўкі да шлюбу, каб асэнсавана, свядома падышлі да гэтага сакраменту. Бо, дарэчы, мы прызнаем усе тыя самыя сакраменты, якія ёсць у праваслаўнай царкве, і бо яны нічым не розняцца ў назве, часамі можа быць падыход іншы. Абрады каталіцкай і праваслаўнай царквы пераклікаюцца між сабой, але калі мы кажам пра сужэнства ў каталіцкай царкве, мы бачым некія адрозненні. Раскажыце, як адбываецца шлюб у касцёле Святога Антонія? Так як да шлюбу нават дзяржаўнага, шлюбу рыхтуюцца загадзя і зазвычай, праўда, што і трэба, як будзе выглядаць месца, заля прыняцця гасцей, праўда, усе гэтыя вельмі шмат ведаем гэтай падрыхтоўкі, то да шлюбу ў касцёле таксама ёсць такая падрыхтоўка, якая звязана больш з тым, каб падкрэсліць і навучанне касцёла адносна сакраменту, і наколькі яны прымаюць гэты падыход хрысціянскай маральнасці і планавання сям'і, бо гэта вельмі такая істотная справа, каб да гэтага сакраменту падыходзіць асвядомлённым, так? І таму ёсць вось гэты час перад момантам самой урачыстасці падрыхтоўкі. Зазвычай пажадана, каб прыходзіць, ну, так, 3 месяцы перад. Пажадана гэта, каб вось даволі так раней прыйсці і сказаць, вось мы плануем на гэты дзень, ці ёсць, вось, каб усталяваць між сабою вось гэты пачатак, на гэты час плануем, хацелі б, і пазней вось ёсць шэраг таксама спатканняў, пазней яшчэ спісанне пратакола, тыя фармальнасці, якія існуюць, яны толькі для таго, каб склеіць, каб забяспечыць сужэнства, каб у нейкі спосаб захаваць такую бяспеку ў сужэнстве. З чым гэта звязана? Ну, гэта звязана нават з тым, што вось ёсць там нават шэраг пытанняў, якія датычаць, ну, і
ці ёсць залежнасць ад хазарду, чи ёсць залежнасць ад нейкіх наркатычных сродкаў. І все гэта, бо чаму гэтае пытанне? Здараецца такое, што ёсць, можа так лепш, ёсць у таксама ў нашым касцёле такі выраз, як сцвярджэнне неважнасці сужанства. І гэта не азначае такі тыповы развод, бо яна штосьці, бо ён штосьці. Гэта азначае сцвярджэнне, што гэты шлюб, калі яны стаялі каля алтара, ён тады быў ужо неважны. Гэта вельмі складана. Рэч у тым, што вось гэты пратакол спісваецца, вызначаюць яшчэ кандыдаты, так, да сужанства, вызначаюць таксама сабе і сведкаў, і сведкам, дарэчы, можа быць кожны, так, кожная асоба, нават не католік, той, хто трэзва, у здравых змыслах можа зацвердзіць, што так, адбыўся шлюб, адбыўся сакрамент сужанства. І пасля шэрагу этапаў падрыхтоўкі ёсць вось вызначаная дата, прыходзяць запрошаныя госці, так, родныя, крэўныя, сябры і сведкі. І так, дарэчы, так як бачым, у гэтым месцы прыходзяць ад дзвярэй да алтара, прыходзяць сужанцы, кандыдаты яшчэ так да сужанства. Вось ён і яна прыходзяць перад алтар, перад гэтыя кленчнікі, і ззаду іх стаяць сведкі, якіх яны абралі таксама, і раз пачынаецца імша. Калі гэта з імшой, бо ёсць магчымасць без імшы, але такая урачыстая форма, можа, якая адбываецца ў касцёле, гэта менавіта са святой імшой. Усё праходзіць так, як звычайна праходзіць святая імша, толькі вось усе тэксты сканцэнтраваныя на вось вартасці сужанства. Слова Божае, якое пасля Евангелія кажа святар, яно скіраванае перш за ўсё да маладых. І, канешна, думаю, што дзесьці там і да рэшты, якая перажывае гэты момант урачыстасці гэтую разам з маладымі. І пасля ёсць вось гэты найважнейшы момант, калі маладыя выражаюць згоду, калі яны становяцца ўжо сужанствам, сапраўдным сужанствам. Не я і я, а толькі мы. Вось гэты найважнейшы момант, калі святар ад алтара падыходзіць да маладых і перавязвае ім, яны сабе даюць правую руку, муж, жонка паварочваюцца да сябе, даюць руку адзін аднаму, і стулай, якая з'яўляецца знакам такой улады касцёла, улады, стулай перавязваюцца рукі, і тады яны, гледзячы адзін на аднаго у вочы, паўтараюць за святаром вось гэтыя словы. Я, і тут, напрыклад, Ян, або іншае імя, бяру цябе, Алена, сабе за жонку і абяцаю захоўваць табе вернасць у шчасці і няшчасці, у здароўі і хваробе, а таксама любіць і шанаваць цябе ва ўсе дні жыцця майго. І такі сам тэкст кажа Алена.
Я, Алена, беру тебе, Ян, себе за мужа и обещаю заховывать тебе верность у счастья и несчастья, у здоровья и хворобе, а так само любить и шановать тебе во все дни життя моего. Вось гэты момент ён и з'яўляецца таким бачным знаком небачной ласки Божьей, что отсюль мы с тобой одно. И какие завірухи у житті не было, бо, до речі, за кохання – это почуття. Любов, кохання – это вираз, это акт так само волі. Але калі нема акту волі, тады за кохання проходить і часто, на жаль, что показывают и статистики, суженствы разыходятся, несталые. А вось гэты акт воли, что я свядома беру тебе у счастья и несчастья, у хворобе и терпенье, и у радости, так, беру тебе за жонку, за мужа, гэта такі акт ўжо волі, што я гэта раблю. І гэта калі дапамагае, дарэчы, гэта свядомасць, напэўна, многім, каб ні адну буру, ні адну завіруху ў сямейным жыцці пераадолець. Ну, гэта вось момант. І ёсць падчас літургіі таксама пасвячэнне пярсцёнкаў, якія яны сабе таксама, кажучы тэкст, адзяюць. Пры надзяванні пярсцёнкаў гучыць у наступны спосаб. Алена, прымі гэты пярсцёнак як знак маёй любові і вернасці ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Ян, прымі гэты пярсцёнак як знак маёй любові і вернасці у имя Айца и Сына, и Духа Святого. И гэтыя словы уже менавіта суженцы один одному при накладанні одяванні перстёнка кажуть. Протягивается далей литургия святая імша у таким звичайным ритме. Церемонія шлюбу у житті вернікаў-католікаў займає асаблівае місце, бо яна проводзіцца адзін раз у житті. Веданне ўсіх прынятых традыцый дазваляе правесці гэты сакрамент у адпаведнасці з царкоўным канонам і зрабіць яго асаблівым. У каталіцтве таксама прынята ўрачыста адзначаць першую гадавіну шлюбу. Муж і жонка прымаюць удзел у літургіі, здзяйсняюць сакрамент Еўхарысты і зноўку прамаўляюць свае абяцанні. Уже в знак заключения брачного союза уже супруг Денис может поцеловать свою супругу Надежду. Гэта быў праект «Беседа о духовном». Наша мэта ў кожным выпуску праекта – несці добрую вестку з экранаў вашых тэлевізараў. Мы будзем рады бачыць вашы каментары ў групах сацыяльных сетках, чытаць вашы прапановы і пытанні. А на гэтым наш выпуск скончыўся. Не пераключайцеся, заставайцеся на канале Слуцк ТВ.